Нарыхтоўка травяністых кармоў у гаспадарцы 50 гадоў кастрычніка ўжо ідзе звыш тыдня. Халодная вясна ўнесла свае карэктывы, але гэта не значыць, што патрэбна працаваць у паскораным рэжыме. Вопытныя аграрыі ведаюць, што хуткасць можа каштаваць якасці. Бо занадта ранняя нарыхтоўка – гэта недабор пажыўных кампанентаў, а ў далейшым і мінусавыя паказчыкі па малаку. У гаспадарцы 50 гадоў кастрычніка вопытныя спецыялісты ўсё ўзважылі і далі каманду «можна». У 50 гадоў кастрычніка і спосаб сяўбы даволі цікавы. Гаспадарка – адна з нямногіх, хто абраў для сябе палосны спосаб. За бялковую складаючую такога корму адказвае свірэпіца, а азімае жыта ўзбагачае яго цукрамі. Яшчэ адзін найважнейшы інгрэдыент ідэальных кансерваў для кароў – кансерванты, якія ўносяцца адразу ж пасля ўборкі травы з палёў. Мы выигрываем, заготавливаем раньше других порядка 6 тысяч тонн хорошего корма. До уборки зерновых мы хотим заготовить порядка не менее 20 тысяч хорошего сенажа, и потом 60 тысяч хорошего кукурузного сілоса. Работы па травах першага ўкосу пачалі ўсе раёны вобласці. Ключавы фактар поспеху – не ўпусціць момант. Убраць трэба своечасова, калі расліна дасягнула піка сваёй каштоўнасці. Если травы уже, что называется, цветут, сформировались генеративные органы, то тогда уже энергия у него с каждым днем падает, заготавливаемых кормов. И, конечно, у нас большая доля в травах представлена люцерны, по ней именно важно это начало бутонизации, вегетации. Тогда корма будут содержать наибольшую питательную ценность. И, конечно, имеет значение не только степень зрелости трав, но и также сама по себе процедура заготовки. То есть величина резки, правильность трамбовки и тому подобное, для того, чтобы получились высококачественные корма. Менавіта таму працэс павінен быць адладжаны. У гэтым ланцужку ад поля да фермы не павінна быць слабых месцаў. Ад працы кожнага залежыць агульны поспех. Адны косяць, іншыя сушаць, трэція збіраюць, чацвёртыя адвозяць, а яшчэ трэба сабраны ўраджай захаваць. Трамбовка сенажной массы – это ключевой момент при заготовке как сенажа, так и силоса. Она не прекращается буквально ни на минуту. И при трамбовке происходит вытеснение кислорода из сенажной массы, что позволяет на более длительный срок сохранять ее качество и уменьшать количество маслянистых кислот в ее составе. Сёння кожная хвіліна на вагу золата. Аграрыі выкарыстоўваюць светлавы дзень па максімуме, каб зялёная маса не пераспела і не намокла. Любая дробязь у полі можа зімою адбіцца на прыбаўленнях у вазе і надоях. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».